Быць жонкай хелдайвера можа быць няпростым. Ты мусіш адна рабіць усе свае справы па доме, засынаць адной у халодным ложку. А самае горшае, ты не ведаеш, калі ён да цябе вернецца. З таго часу, калі мой мужик прысвяціў сваё жыццё распаўсюджванню дэмакратыі ў галактыцы, усё стала неяк складаным для мяне. Напрыклад, я неяк узгадала нейкае месца, якое ён называў Малевелен Крык, і у яго проста пачалася гістэрыка. Нас дуже шмат ботаў. А ягоныя палітычныя перакананні сталі дуже агрэсіўнымі. Ты нават не разумееш, што такое кіраваная дэмакратыя. Навошта разумець свабоду, калі можна яе распаўсюджваць? Чаму для цябе гэта так важна? Асвабаджэнне! Хопіць крычаць мне прама ў твар. Дэмакратыя! Забі зяпаў! Свабода! Ён гадзінамі сядзіць на рэдыце і скардзіцца там нейкаму хлопцу Джоэлу. А гэта што яшчэ за хрен? Яшчэ яго мне не хапала. Дык вось. Вось чаму я стварыла ФЖХ – форум жонак хелдайвераў. ФЖХ – гэта онлайн-суполка, дзе блізкія хелдайвераў знаёмяцца, дзеляцца карыснай інфармацыяй і падтрымліваюць адна адну, пакуль іхныя мужыкі распаўсюджваюць дэмакратыю. Мы маем парады, як знайсці падыход да свайго любімага хелдайвера. Мы нават стварылі слоўнік хелдайверскага сленгу, каб іх лепей разумець. Вау, нічога сабе! Які ўдалы арбітальны лазер ты толькі што выклікаў. Яшчэ мы маем спіс тэм, каб пачаць размову з хелдайверам. Гэй, як прыкра, што рэльсатрон нядаўна так моцна занерфілі. Я цябе цалкам разумею. Гэта несправядліва. Ведаю, але можа варта паспрабаваць іншыя віды зброі? Не хачу, я хачу палку-забівалку. Таксама я ведаю некаторыя спосабы, каб зрабіць пагарачэй. Вітаю, салдат! Чаму ты яшчэ не праверыў адно цікавае месца на мапе майго цела? За суперзямлю! Ай! Калі вы не можаце даць рады з прагай вашага мужика распаўсюджваць дэмакратыю, далучайцеся да жонак хелдайвераў і станьце часткай міратворчай эліты ў баях за дамашні фронт. Калі ты яго не спусціш, я падам на развод. Ты ладно табе!